прывітанне жыхар планеты Зямля. Ой. Я робат Чома 7000. Вітаю цябе. І вас, паважаныя гледачы. Чома, гэта ты. Прывітанне. І вам таксама прывітанне. Зямлянін Бушлік, што здарылася? Чаму ты такі сумны? Ты не, нічого. Не веру. Мы роботы з планеты роботаў, усё пра ўсіх ведаем. І я бачу, што ты сумны. Чаму ты сумны? Ну, просто сумны. Не веру. Мы роботы з планеты роботаў, ніколі не памыляемся. Давай пагуляем. О, з машынкай. Не, не хочу, дякую. Тады у хованкі. Памалюем? Не. Можа, ты хочаш таксама стаць роботам? Мы роботы з планеты роботаў. Ніколі не сумуем, не сумуем. А як? Трэба стаць роўна. Пакласці лапкі мне на плечы і сказаць. Я больше хочу стаць сапраўдным роботам з планеты роботаў. Ну, паспрабую. Я, Бушлік, хочу стаць сапраўдным роботам з планеты роботаў. Так, ладно. Прызнаю цябе роботам, робот Бушлік. А што далей? Ну, а далей трэба казаць вось такім голасам. Вось такім голасам. Правильно. А яшчэ роботы з планеты роботаў ніколі не пакідаюць сяброў у бядзе і заўсёды дапамагаюць і расказваюць пра сум. Таму расказвай. Я у дворы новую дзяўчынку бачу, а яна са мной гуляць не захотела. Адмовілася. Чаму? Яна сказала, што у шпіёнаў гуляе, а я ў маленькі і ўсім раскажу. Якога ты, дзяўчынка, не выхаваная? Не, што ты, яна выхаваная. Гэта я маленькі. Вось, нават табе ўсё расказаў, але не хацеў. Гэта таму, што я твой сябар, і я заўсёды дапамагу. А давай мы свой шифр прыдумаем. Што? Таемны алфавіт, каб самыя сакрэтныя сакрэты расказваць, і ніхто не здагадаўся, пра што мы кажам. Як самыя лепшыя роботы-шпіёны з планеты шпіёнаў-роботаў. А давай! Добрый вечер усім. Привітанне, Сёмочка, привітанне, Буслік. Добрый. Рачев Ірбот. Рачев Ірбот. Што? Я нічога не разумею. Рачев. Ай, Тёма, ну чаго мы ад нашай феечкі хавацца будзем? Добра. Привітанне, феечка. Привітанне. Привітанне. А на якой мове вы размаўлялі? Я такую не ведаю. А гэта наш шифр. Сакрэтны, каб ніхто не здагадаўся. Мяне ў двары не ўзялі ў шпіёну гуляць, і мы з Тёмам вырашылі самі нашу мову зашыфраваць. Але гэта складана, у мяне літары блытаюцца. Затое нічога не зразумела, нават мне. А, вы вырашылі словы наадварот казаць. Ага. А вы ведаеце, як запісаць тое, што вы прыдумалі? О, сакрэтныя лісты? Не, пра гэта я не думаў. О, і я. А сапраўды, як перадаць запіску, каб ніхто не зразумеў, што там? Феечка, дапамажыце нам. Зрабіце. Сваёй чароўнай палачкай. А навошта нам палачка? Калі сакрэцікі можна пісаць і без чарадзейства. А як? Скажыце. Вельмі проста. Ап! Магчыма пісаць гэтым? Тут дакладна патрэбіцца магія. Ніякай магіі. Глядзіце. Наліваем малако. Вось так. Апускаем пэндзлік. І пішам усё, што хочам. Буслік, не падглядай. А калі няма малака?
Коли няма молока, можно писать лимонным соком. Просто так. Ой, что? Бачно, что написано, потому что папера мокрая. А коли мы дадим ей высохнуть, ап! О, ничего няма! Белая папера, зухим белая. Литры жникли. О! Федька, а як побачить, что там написали? Так. Так само вельми просто. Треба поднести паперу до нечего теплого. Например, до настольной лампы. И что отбудется? А сами поглядите. Тёма! Тёма! А тепла литры знов становятся бачными. О, соправдная сокретная чарнила трымаешь. Ага. Я так само хочу что-нибудь написать. Ё. А никто не хочет мультфильм поглядеть? Я хочу. И я хочу. Тогда глядим. Глядим. Феечка, а зараз мы намалюем соправдную карту скарбу и покинем ее у дворы. И никто не догадается, где наш скарб схованный. Але уже довольно поздно, мои юные шифровальщики. Зробим это завтра. Я зараз самый час ищи спать. До побачення, сябры. И самых лепших, самых пригодницких вам снов. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.